Оборона державы – агульнанародная задача. У Беларуси прынята канцэпцыя дзейнасці войскаў тэрытарыяльнай абароны. Каб яе добра ведаць, неабходна вучыцца. Трохдзённыя вучэнні праходзяць зараз у Брэсце. Задача – умець абараніць гаспадарчыя і сацыяльныя аб'екты разам з рэгулярнымі вайскамі. Словам, дзе жывеш, там і выконваеш свой канстытуцыйны абавязак. Акрамя гэтага, неабходна быць гатовым ліквідаваць магчымыя наступствы тэхнагеннага і прыроднага характару. В рамках подготовки органов управления территориальной обороны Брестской области с Брестским районом территориальной обороны проводится командно-штабная тренировка по управлению силами территориальной обороны при обороне населенного пункта. На данную тренировку привлекаются Совет обороны района, должностные лица штаба района территориальной обороны, а также непосредственно те руководители, которые будут принимать решения для подготовки города к обороне, планированию обороны. Оборона города – это одна из тем, которые, проанализировав, принято на вооружение и отработку в ходе анализа событий, которые сегодня происходят и в Сирийской Арабской Республике, и в ближайших государствах. Поэтому наш народ должен знать о том, что государственные органы управления, силовые структуры сегодня делают все, чтобы люди жили под мирным небом. Зараз у краіне ідзе і прызыв на вайсковую службу. У гэты час у ваенкаматах працуюць медыцынскія камісіі. Большасць новабранцаў, якія прызываюцца ва ўзброеныя сілы і іншыя вайсковыя падраздзяленні краіны, будуць служыць на тэрыторыі рэгіёна. Адпраўка пачнецца ў лістападзе. Ёсць у гэты прызыв і новаўвядзенні. Из всего количества призывников, которые у нас имеются на учете, 85% призывников имеют отсрочку по различным основаниям. Всего лишь только 15% подлежит призыву. Акрамя камандна-штабной трэніроўкі органаў управлення тэрытарыяльнай абароны, сёння ўзброеныя сілы ў складзе рэгіянальнай групіроўкі войскаў адпрацоўваюць такія задачы на палігонах у сумесных вучэннях «Захад-2019». Юрий Печур, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».